Поднимите руку, кто первый раз у нас. Ну добра, я буду лічыць, што гэта палова. Мы вас вітаем тут, гэта пляцоўка культурная, дзе мы ўжо 6 год, но не ў гэтым памяшканні, але наогул ладзім розныя імпрэзы, звязаныя з культурай, з гісторыяй, включаючы музыку, літаратуру і гэтак далей. Мы запусцілі серыю лекцыяў, звязаных з Беларускай Народнай Рэспублікай, якая ў гэтым годзе святкуе сваю 100-ю гадавіну, і гэта ўжо другая лекцыя. Першая у нас была з гісторыкам-унучыкам з Нацыянальнай акадэміі навук. Вельмі цікавая лекцыя была. Яшчэ адразу пару абвестак зраблю, што мы робім по гэтай тэме. 9 сакавіка у нас будзе дзве цікавыя імпрэзы, адна з якіх гэта квест, які называецца шляхамі БНР. Мы запрашаем вас прыняць удзел, бо у нас яшчэ ёсць месца для 2 камандаў. Каманды ствараюцца ад 3 до 5 чалавек. Прыйдзецца пабегаць крышачку па горадзе, паглядзець, дзе ёсць месцы, звязаныя з БНР, адказаць на цікавыя пытанні. Для гэтага вам спатрэбяцца вашыя гаджеты. Мы тут будзем такі штаб зробім. І потым добра пап'ем гарбаты і кавы, і будуць пераможцы, якія атрымаюць клёвыя падарункі. Увечары 9 сакавіка мы будзем рабіць вандроўку па мясцінах БНР. А чаму 9-го? Цудоўна, вы падрыхтаваліся, вы ведалі. Добра. А трэця ўставная грамата была калі? Добра. 25 сакавіка была абвешчана яна, бо дзень волі гэты дзень святкуецца. І у нас таксама будзе вандроўка, але гэта дробная рэч, якая будзе адбывацца ў гэты дзень, бо будзе шмат імпрэзаў. Адна з галоўных, можа вы ведаеце навіны, можа вы чыталі. Чыталі? Что, это правда? То дазволілі мітынг і канцэрт ля опернага тэатру, і туды змяшчаецца вельмі вялікая колькасць людзей. Больш чым сюды. То можна смела прыйсці, і будуць, шчыра скажу, я быў на гэтай сустрэчы з выканкамам, яны нам добра усміхаліся. Яны глядзелі ў вочы, казалі, што добра, мы вам даем добро. А ў нас ёсць вялікі план, каб запрасіць туды проста шыкоўных музыкаў. Можна будзе пагуляць у нейкія гульні, памахаць сцягамі, гэта будзе дазволена. Каго вы хочаце чуць на дзень волі? Вы скажыце, каго? Які гурт? Вольскага. Брута? Вольскі? Каго яшчэ? Вайцюшкевіч. Цікава. Супербус. Клас. Добра, каго яшчэ? Каго? Башлыкевіча, мы ведаем яго. Рэха, добра. А Рэха, на жаль, не будзе, бо яны едуць у Амерыку. Башлыкевіч мы не ведаем яшчэ. Но мы ўжо сабралі тых людзей, якія гатовы выступіць на дзень волі. Сачыце за навінамі, будзем паціхоньку абвяшчаць. Хто ведае, можа там будзе і Саладуха, правда? Але я бачу ў вашых вачах жаданне яго бачыць там. Можа... Кого? Камоцкую. Мы запросили уже Камоцкую, она погодилась. Давайте мы не будем скрывать все секреты. Сегодня у нас лекция цікавая, и сегодня у нас выступает историк Сергей Харевский, який обещає провести виртуальный шпацер, бо холодно же на улице. Але коли хочете, можем выйти. Не хочете, добре. Будет виртуальный шпацер по Белорусской Народной Республике. Тут у нас Сегодня у нас можно попить гарбатую каву, бачу некоторые с кубочками вельми вам удячные, а еще есть пачастунак, два БНР-ки называется, БНР-ка, так? И на выходе вас будет чакаць скрыначка, калі вы будете удячны нам, то мы будем удячны вам за падтрымку и за то, как мы далей рабілі імпрэзы, их вельмі шмат плануецца насамрэч. Просто я не паспеў усё вам распавесці. Трымаю в секрете. Давайте павітаем нашага лектара сённяшняга. Дякую вялікі. Дякую вялікі, я ўжо тут пачаў, так то, што называецца, разаграваць і спыніўся на даследаваннях Станіслава Рудовіча, как бы, і от з тых імёнаў, якія я пералічыў, а калі яшчэ взяць там савецкіх адмыслоўцаў, якія такі быў Вадзім Круталевич, быў такі Сташкевич, там у них былі такія кнігі, там рэвалюцыі абрычонныя, да, там, то топография БНР это уже целая историография, это уже традиция, уже есть десятки публикаций на гэтую тему и выдатных даследчиков, академичных даследчиков, якія працавалі с першакрыніцамі. И, адпаведна,
мне давялося про это 87-м, потом, конечно, 88-м, пасля там 98-м, кожная как бы падыходзіць эта дата дня воли, кожного разу всплывают там мои какие-то публикации, и на ютубе там какие-то я пробежки роблю там для Радио Свободы, показывают и адрасы БНР, и для газеты «Наша Нива» есть там. Так что, послухавшись сегодня тут, вы можете дойти до своего компьютера и на ютубе видеть там Харевский БНР, и будут там пару клипов, и уже как бы закрепить материал, бо уже там будет бачно, як там все это выглядает в наяве. А что треба сказать про Минск, в яким была обвешчена Белорусская Народная Республика? Часто доводится чуть, что ось там не Минск, там, а Вильня, там сапраўдная столица, там Городня, там какие-нибудь еще іншие города. Ну и правда, что Минск был зусім невялічкім городом напярэдадні Першай сусветнай войны. И нават на момент утварэння ўжо СССР, да, в 24 годзе у Минску жило 124 тысячи человек, это в 2 раза меньше, чем в тогочасным Тбилиси, Тифлисе. В Минску жило людей меньше, чем в Витебску, в Вильне, в Могилеве. Минск, правда, был невеликий город напярэдадні Першай сусветнай войны. Але Минск заўсёды лічыўся цэнтрам беларускага жыцця. В той час, як на іншыя гарады, ну, про Вільню і Городню і Витебск, тут не выпадае нават гаварыць, квапіліся там суседзі, былі версіі, то Минск яшчэ в 19 стагоддзі, ну, это Минску была поставлена первая белорусская национальная опера, да, идейная, правда? Минск — это город Дуніна Марцінкевича, и менавіта тут друковались ягоныя книжки. Итак, что такое Минск напярэдадні Першай сусветнай войны и падчас яе, калі ласка? Напярэдадні Першай сусветнай войны беларускі рух набываў вялікія абароты. Таксама часам даводзіцца чуць такія дасужыя разважанні, што беларусаў прыдумалі камуністы, што вось в Советском Союзе створили белорусскую нацию. Конечно, это ахинея, потому что после так званого толеранційного царского манифеста, после так званой Першай русской революции, белорусский рух пачаў імкліва расці. З'являліся шмат перыёдыкаў, з'яўлялася шмат часопісаў, з'яўлялася шмат кніг, і гэты рух рос в геаметрычнай прагрэсіі. В літаральным сэнсе, калі браць наклады беларускіх кніг, выдавецтва «Загляне солнце у нашего конца», петербургского выдавецтва віленскіх и так далей. І гэта прыватнасці вось газета «Беларус». Мы часто, ну, збольшага кожны са школьных гадоў ведае пра газету «Наша Нива», яе ролю в гісторыі беларускага пісьменства і палітыкі, бо фактычна вакол нашай Нівы гуртаваліся сілы беларускай сацыялістычнай грамады, і, ну, не галосна, де-факта фактычна она і была органам гэтай першай беларускай нацыянальнай партыі. А гэта газета «Беларус», якая спачатку выходзіла в Петраградзе, пасля адразу ў Вільні, і апошнія нумары выходзілі ў Мінску. Гэта газета для беларусаў-каталікоў, якую фінансавала Марія Магдалена Радзівіл, чые парэшткі недавно, на мінулым тыдні, па гістарычнай справядлівасці, паводле яе жадання, былі вернутыя ў Менск. І вось гэтая газета прыватнасці выходзіла за яе сродкі. Калі ласка, што там у нас далей? Вялікім трэба зазначыць, што
Ну, мы часто, конечно, мы говорим про себя, мы говорим про Беларусь, про белорусов, забываючи, упускаючи вельми важную акалічнасць, калі мы говорим про Беларусь и Минск напярэдадні Першай сусветнай войны. Мінскую полонію полякаў у Мінску было больш афіцыйна, да, паводле дакументаў, чым беларусаў, і колькасна, і в процентах. Зважаючы, што абсалютная большасць это людзі былі прывіляванага саслоўя, мелі адукацыю і былі недараўнальна лепш арганізаваны, то трэба весь час гэта мець на ўвазе. І правядзенне ў Мінску гіганцкай выставы, першай бесцэнзурнай выставы польскіх мастакоў Расійскай імперіі в доме Ляхоўскага на верхнім горадзе, дзе стовыжышэнне огніско мінскіх студэнтаў і гімназістаў творчых. Нават такое было подпольная Мачеш Польска, школьництво подпольное. Нагадаю, Россия, которую мы потеряли, забороняла и польские школы, была сетка польских подпольных школ. Понятно, был костел. И ярким прикладом, как вы уявляли себе масштаб колонии, конечно, я могу там переличать десятки имен, кто в Минску народился, будучи польские дипломаты, генералы, мастаки, архитекторы, Зофья Лейнбах, славутая докторка, ректор медицинского института в Варшаве и первая кабета бискуп лютеранской церкви в Польше. И она народилась в Минску, скончила гимназию в Минску и стала дзеячкой польского руху за адраджэнне незалежной Польши и так далее. Этих имен десятки, таких выдатных там журналистов, как там Мельхиор Ванькович, да, там, и всех не перелічишь, да, там был выдатный режиссер и оператор Анцута Анджей, так, были акторы польские, которые народились в Минску и лечили Минск своей родимой. Я не выпадково спыняюся на этом костеле, який был в певном сенсе символом ось этого Минска початку 20-го стагоддзя на прадвесні Другой сусветнай войны, Першай сусветнай войны. Ён уяўляе собой копию костела в Ютрошине, это под Познанью. А Познань и Великопольша были в складе Пруссии. И вот там в Ютрошине польские архитекторы, мастаки, дизайнеры зрабілі такое свое арт-цэджела, да, шедевр, як яны сабе уяўлялі, польскі нацыянальны стыль в архітэктуры. Его распісваў іспанскі лепшыя мастакі, да, вітражысты працавалі, мазаічысты, скульптары, все польскія лічылі сваім обовязком поудзельничать в стварэнні того костела под Познанем, который повинен стать был триумфом польского духа в Пруссии, показать, что польские силы творчей национальной интеллигенции все живы, не глядячи на то, что Польши няма. И на той выставе польских мастаков, про якую я сказал, был выставлен классичный твор Фердинанда Рушчица «Эд магитур». Это другая частка девиза Парижа «Плыве и не тоне». На картине велизарной выявлено океан вночи и гигантская каравелла, залитая огнями, плыве в шторм в океан. Что для тех, кто глядел эту картину, все было понятно, что плыве и не тоне, цивилизация Речи Посполитой, не глядячи на то, что разорвано, все радовались, все так вот, как в перестройку, все разумели, на что он намекает. И был побудованы этот костел за сродки Эдварда Ваниловича. Парафиянами этого костела, да, конечно, сюда архитектор Тамаш Пайзерский был громадянином Пруссии, и он не имел права подписывать, поводле российского законодательства, документы, и за его подписывал
Генрик Гай, яшчэ адзін паляк, славуты архітэктар з Варшавы, які тыя гады пераехаў у Менск і жыў, меў власнае прыватнае бюро Гай Свінціцкі энд Компані. Ён пабудаваў Мінску гмах банка польскага, будынак, які все вы ведаеце. Тады это было таварыства ўзаемнага страхавання, сялянскі банк, а цяпер это Міністэрства ўнутраных спраў. Вот калі вы будете ісці, уважна его паглядзіце, наколькі розніца будынак Міністэрства ўнутраных спраў ад будынка КГБ, потому что Міністэрства ўнутраных спраў это пабудавана в 11 годзе. Мне часто даводіцца тлумачыць цяпер маім слухачам, чаму там выяўлена багіня грэцкая Гея з дзецьмі, да, на рагу, якое это дачыненне мае да Міністэрства ўнутраных спраў. Афармляць роспісы ў касцёле зрабіў Францішак Бруздовіч, вядомы польскі мастак, які прыехаў якраз вот на эту выставу, пра якую я казаў, і прыехалі вельмі многія мастакі польскія з Аўстрыі, Прусіі. Куратарам выставы быў Ярослав Тышынскі, вядомы польскі скульптар, аўтар помніка Грунвальдскай бітвы в Кракове. І многіх гэтых мастакоў, скульптараў і дызайнераў, якія прыехалі сюды, напаткаў непросты лёс. Понятно, что тут их радостно сустрели в домах наших аристократов, их запрошали Горваты, Войниловичи, Радзивиллы, они с задоволением отъедались как бы на тутейших как бы харчах, с радостью как бы брались быть выкладчиками, маляваць, выконваць заказы, але с початком Першей светной войны их, как громадяне Австрии и Пруссии, интерновали в Сибирь. В Омск, Иркутск и туды. И той же Ярослав Тышынскі, пройшовший все жахи, поглядевший громадянской войны, вернулся из Омска в родный Краков только в 21 году и праз год помер от сухоты. Вот. Что стало с Францішкам Бруздовичем, який расписал костел Тимковичах под Капылем, костел Нясвіжа, мы не ведаем. Недзе вот в этой, я маю на увазе аўтара роспісу в этом касцёле, аўтара этих образов, якія там были. Мебляром и, как бы сегодня сказали, дизайнером, да, оформителем, краснодеревшчыкам, які рабіў драўляныя алтары, канфесіяналы і лавы, быў Франц Бжазовскі, бацька славутого нашего мастака Генриха Бжазовского, дзедам балерины Людмилы Бжазовской и так далее. Вось он так само приехал оттуль, каб оформить этот костел, и захрас ни туды, ни сюды, и застаўся уже на всю жыццё ў Менску. Парафіянамі гэтага толькі пабудаванага касцёла былі, конечно, сам Эдуард Войнилович, які немало зрабіў для Беларускай Народнай Рэспублікі, фундуючы грошы, даючы на розныя патрэбы гаспадарчыя беларускага руху. Хоць і ўрэшце рэшт рада случайна засядала в ягоным доме. Ён, будзем, ну, как бы рэалістамі, конечно, не разумеў сябе як беларуса. Это вельмі цікава. В дзённіках Фердынанда Рушчыца опісана вот эта ментальнасць этих людзей в часе Першай светнай войны, калі яны не ведалі, што робіцца по той бок фронта. Да. Прыходзіў сусед Івановскі з хутара Лебёдка і прынёсаў газету «Гомон», выдавана przez Niemców w Pilnie, i udowodni, że jesteśmy nie Polakami, lecz polonizowanymi Białorusinami lub Litwinami. I doказывая мне, что мы не поляки, а только полонизованные литовцы albo поляки. Для меня на сегодня это «ÖDGrek», это по-французски что-то с грецкой мовы, в смысле, ахинея полная, как-то мы не поляки. Хоть Рушчыц сябраваў и с Иваном Луцкевичем, с Антоном Луцкевичем, ну, нормально ставился, так, без лояльно, как и Эдуард Войнилович.
парафіянкай была Магдалена Радзівіл гэтага касцёла, руплівіца беларускага нацыянальнага руху, за чый кошт выдаваліся дзесяткі беларускіх кніг, прыватнасці першая апошняя кніжка Максима Богдановича «Вянок». Вот приплюшчым вочы і паспрабуем уявіць адны з першыя кніжкі Максима Гарэцкага, першая кніжка Якуба Коласа, які пісаў тады пад псеўданімам Тарас Гушчы, першая апошняя кніжка Ядвігі Наша, Каруся Каганца, першыя чытанкі для дзетак беларусаў. Чаму я спыняюся на першасветнай... Ну і, конечно, парафіянінам быў Роман Скірмунд, выбітны дзеяч беларускага руху, другі прэм'ер-міністр Беларускай Народнай Рэспублікі, арыстакрат, лаціфундзіст, памешчык, чалавек невераемна эрудзіцы. Ён, як і Вайніловіч, былі депутатами Российской Державной Думы. Это сапраўды были люди вялікага масштаба палітычнага, нават па мерках России. І не трэба забываць, што ў Менску была традыцыя гэтага палітычнага жыцця, бо менавіта ў Менску была створана РСДРП, Российская социал-демократычная партия. Приплюшчым вочы, давайте на хвілінку уявім сабе гісторыю 20-го стагоддзя без бальшавікоў і камуністаў. Правда? Невероятно. Это уже не до помышления, правда? А в Менску адбыўся другі всерасійскі з'езд сіяністаў і першы легальны, дазвол на які даў міністр Плеве, міністр унутраных спраў, і фактычна міжнародны бо легальны статус дазволіў запрасіць легальна прадстаўнікоў з іншых краінаў Европы. І менавіта тут, у Менску, в доме Ліхтармана, які цудам ацалеў, хоць бы часткова, это на рагу вуліцаў Калектарнай і Немігі, таки было постановлено, что треба ехать, что как бы сионизм это не змагание за культурную автономию на местах, а треба ехать в реальную Палестину, в реальную краину на земле и там починать рух. Давайте знову ж приплюшчым вочы, уявім сабе гісторыю 20-го стагоддзя і гісторыю Блізкага Ўсхода без сіянізма і без вот этой ідэі стварэння Израиля на зямлі, а не на месцах 23 краінах, да, там гэтымі аўтаноміямі. Конечно, у Менску адбыўся, пра што мала хто как бы звярачае ўвагу, это до Полоніі, да, я роблю такое рондо. Першы аб'яднаўчы з'езд сацыял-дэмакраты Крólewstwa Polskiego і Літвы. Тада аднапартійцамі былі Юзеф Пілсудскі і Фелікс Эдмундович Дзяржынскі, многія іншыя. Это аб'яднаўчы з'езд адбыўся менавіта ў Менску, это лічылася нормально. В Менску вялікі польскі пролетарыят і шмат палякаў-марксістаў, как бы. И никого это не выкликало, там, пяречванне, конечно. Минск, Литевский, rzeczywiście, że to miasto takie, как бы, польское. И, конечно, в Минску была створена белорусская социалистичная громада, першая белорусская палітычная партия, якая тады на той момент звалася Беларускай рэвалюцыйнай грамадой, калі ласка далей. Напярэдадні Першай сусветнай вайны ў Менску выдаваліся такія перыёдыкі, як часопіс для школьнікаў Лучынка. Нагадаю, за расійскім часам нельга было мець беларускіх школ, это было такое для пазакласнага чытання, факультатыўнага. І часопіс сельскагаспадарчы Саха, які быў такого прыстойнага ўзроўню, што неаднаразова, незважаючы на мову выдання, атрымліваў заахвочвальныя прэміі і медалі Расійскай імперіі. Вільна і Петербурзе гэты часопіс атрымліваў прэміі за адзін з найлепшых для сельскіх гаспадароў, для вяскоўцаў выданняў. І гэтыя выданні якраз фінансаваліся парафіянамі того Чырвонага касцёла, про якіх я сказаў. Это, повтораюсь, Магдалена Радзівіл, Вайніловіч, Скірмунд, тым ліку фінансавалі гэтыя выданні. Калі ласка.
Ацалеў гэты дом, беспасрэдна звязаны з імёнамі Магдалены Радзівіл, якая займала 7 пакояў, кватэрку на 7 пакояў на другім паверсе этого будынка, і жыла там адпаведна з 15 па, увага, 19 год. Адпаведна, гады, калі тут утваралася БНР, гады, як тут кіпела вось эта беларуская нацыянальная праца, якраз Магдалена Радзівіл жила тут, і гасцямі яе кватэры, вось бачыце, тут я такі ракурс падабраў, тут беспасрэдна яе вось гэтыя вокны, былі многія дзеячы беларускага нацыянальнага руху, конечно, былі, ну, і Ваніловіч, і Скірмонт, і ксёндз Гадлеўскі, і ксёндз Адам Станкевіч, прадстаўнікі хрысціянскай дэмакраты. А на 3-м паверсе жыў, з аднаго боку жыў сам уладальнік этого дома, Эммануил Абромпольский, тут я неслушно как бы, Абромпольский, Эммануил Людвигович Абромпольский, лицо привилегированного сословия. А насупраць его жил Роман Скірмонт, это была его кватэра, где збірались, ну, сегодня мы их назвали правыми, да, тых, хто пазней, это будзе мінскае беларускае прадстаўніцтва, потом беларускі нацыянальны камітэт на чале з Романом Скірмонтам. Вось так гэты дом выглядае сёння. Ну, яшчэ можна дадаць, што часам беларуская хатка пэўны час была насупраць будынку гэтага дома. І з часу Магдалена Радзівіл дазваляла праводзіць імпрэзы культурныя, дэкламацыі альбо аматарскія пастаноўкі ў сваіх апартаментах. Калі ласка, далей. Вось это таксама ўжо газета «Крыніца», якую таксама фінансавалі беларускія аристократы, в прыватнасці Магдалена Радзівіл. Таксама это такого клерикально, сегодня бы это назвали в сегодняшней терминологии правоцентрыстские, как бы, да, идеи. Зверніце увагу на дату 8 кастрычніка 17 года. Апошняя редакция была уже в Менску. И калі мы вот зноў жа говорим про это, я все иллюструю, вот эту диалектичность. Беларушчына развивалась в розных накірунках, и она была, это не выдумка. Было тяжкое, как бы, на тыя гады вот, отрезать от польскости. Це объективно у Менску, в центральной Беларуси, была могутная Полония. Польский уплыв был колоссальный. Далее. Это цудом ацалелы будынак на улице Комсомольской 6, былой багадзельны, где в 17-м годзе было центральный комитет беларускай сацыялістычнай грамады, першай беларускай палітычнай партыі, якая, як я сказаў, фактычна и органам была газета «Наша Ніва», и они представляли собой, ну, супрацьлеглую палітычную плынь, да, супрацьлеглую от пералічаных мною персонажей, да. Это левое социалистичное, как бы, крыло белорусского национального руху. И вот весь 17-й год и до абвяшчэння Белорусской Народной Республики в этом будынку был центральный комитет этой белорусской социалистичной громады, в які входили самые разные люди, там Антон Никанда Трепка, и браты Луцкевичи, и Вацлав Ивановский, хоть сам он был с помещиков, там профессор Варшавский, и многие іншие самые разные люди. А с початком Першай светной войны Минск резко вырос, как и роля Менска. Менск опынуўся з глыбокого тыла заштатного города там в глыбе империи,
раптам апынуўся горадам, якім апынулася маса бежанцаў з усіх бакоў заходняй губерні, маса народу всякого, і горад імкліва пачаў расці, а в 17-м годзе пераўтварыўся ў такі кіпячы кацёл, дзе розныя нацыянальнасці как бы шукалі свое месца, шукалі свое вызначэнне, ну не только нацыянальнасці, там розныя палітычныя плыні, розныя ідэнтычнасці. Прыватнасці менавіта ў Менску пачаўся палітычны шлях Сымона Петлюры. Пасля адрачэння цара праводзіліся салдацкія сходы, і папрасіліся салдаты, афіцеры, украінцы і ніжнія чыны Западнага фронта правесці свой сход в беларускай хатке. Ось про якую я вам сказал, ось тут вот побач засталіся цудоўныя, каларытнейшыя, атмасфернейшыя апісанні, як адбываўся этот сход. Яны там раздавалі папахі, там пагоны, там галуны, патрабавалі, каб все гаварылі па-украінску, спевалі песні, там как бы вот все это было вельмі так весело по-украінску. І менавіта на гэтым сходзе прадстаўніком ад вайскоўцаў украінцаў заходняга фронта, дэлегатам быў абраны Сымон Петлюра, які разам з 2 кулемэтамі і ардынарцам паехаў з Мінска до Киева. І так пачалася, вот это было адкрыта ў Менску старонка украінскай гісторыі, якая прывядзе да дырэкторыі і гэтак далей. Ну, мы гаворым пра свае падзеі, так? Калі ласка. А што адбывалася ў нас? Вось гэта наш славуты тэатр гарадскі, у якім адбыўся першы всебеларускі з'езд, альбо кангрэс, як часам пішуць у розных крыніцах, на якім была ўрэшце рэшт абрана Беларуская рада. Калі мы гаворым пра подставы для абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, то мы адназначна павінны сказаць, што в адрозненне ад абвяшчэння БССР, напрыклад, да, которая была абвешчана в рэальнасці только в 20-м годзе, на 2 гады пазней, на всебеларускі съезд былі дэлегаваны і былі прадстаўнікі ад усіх партыяў, якія былі в северо-западным краі. Былі прадстаўнікі ад усіх паветаў, усіх губерний. Былі прадстаўнікі всіх нацыянальных меншасцяў і всіх канфесіяў. Былі все. Былі палякі, і габрэі, і татары, і стараверы, все былі прадстаўленыя, все былі зарэгістраваны на гэтым всебеларускім з'ездзе. Было 1870 дэлегатаў. Прымалі ўдзел і бальшавікі, у тым ліку, у рабоце гэтага з'езда. У тым ліку і часткова фінансавалі, ну, на паперы. Грошы так і не дайшлі, як это часто бывае з бальшавікамі, з камуністамі. Как бы з Москвы адправілі, ну куда-то они как бы делись. Вельмі цікава, і это мне как-то раз поставили в тупик пытанням, а дзе ж жылі эти 1870 дэлегатаў цягам 2 месяцаў. Ну, им же треба было и жить, и есть, ну, как бы мыться как-то, там, белые свои манишки как-то крухмалить где-то. Вот это цікавое питание, и з ім яшчэ треба будзе разбираться. Ну, понятно, что кто-то мог спыніцца, погостевать и Магдалена Радзілу, з Кірмонту в этих апартаментах, кто-то заселял шматлікія тады мінскія гостиницы, але это такое питание цікавое, над этим яшчэ треба будзе попрацаваць. І калі праца з'езда пашла не ў тое рэчышча, якое хацелі бальшавікі, калі стала ясна, што бальшавікі не будуць мець наогул голаса в далейшай працы этого з'езда, і што з'езд хіліцца до того, каб абвесціць какую-то, якую-никакую там кіруючыя органы, а менавіта так і ставіцца, стварыць вот эту Беларускую раду, ва ўмовах, паўтараю, 2 гадоў нямецкай акупацыі заходняй Беларусі. Што адбывалася там? Там былі адкрыты 370 беларускіх школ. Там былі адкрыты 2 настаўніцкія семінарыі.
прыватнасці Швістачы, дзе выкладалі нямецкія прафесара, да, Альберт Іпель і Рудольф Абіхт, да, філолог і мастацтвазнаўца. Былі адкрыты беларускія гімназіі 3, і выдаваліся газеты «Гоман» і многія іншыя, і в зоне нямецкай акупацыі Першую светную вайну беларускі рух імкліва набіраў абароты. Ён захопліваў, ну, тут, конечно, трэба аддаць належна ўсім сілам, тым ліку і рэлігійным арганізацыям і так далее. И понятно, что большевики не чакали вот такого поворота подзей, что на фоне того, что яны уже там рабили как бы у себя в Петрограде, народ этого не прымаў катэгарычна з аднаго боку, а з другого боку нават палякі не былі гатовы да абвяшчэння сваёй незалежнасці. Тому уявіць сабе, што там про 100 годов разгула в Российской империи люди, в принципе, лояльные к России, да, но не к большевикам. Вот раптом, вот что такое, ну и ту Польшу кое-как можно было себе уявить, но что такое там Беларусь, как это будет выглядать, были еще не готовы. Но товарищ Кривошея не утерпел, и пьяные они пришли, большевики, разогнать съезд. Неким чудом в стрелянине, в цигаретном дыму, треба заважить, были под шофе и те. Как-то удалось неким чудом позбегнуть ахвяр, вот, да, в смысле, до ахвяров не дошло, до кровопролития, але тем не менее съезд был гвалтом разогнаны, и конгрессменов притулили чыгуначники на Брест-Литовской чыгунце, в депо Брест-Литовской чыгунки подпольно протягивал працу все беларускі этот з'езд. Чыгуначнікі былі на той час авангардам беларускага нацыянальнага руху, бо гэта быў такі першы клас нашых этих разначынцаў, куды маглі патрапіць і сялянскія сыны, і пралетарскія сыны, куды не ішлі працаваць габрэі, ну, улічваючы процент у гарадах. А чаму не ішлі? Таму што былі рэлігійныя рэгулы, да? Там шабат, там і прочее, а чыгунка працуе круглыя суткі. Ну і набіралі тутэйшых, і такім чынам міжволі беларускія чыгуначнікі сталі вось нашым такім, ну, нагадаю, Янка Лучына працаваў, Ян Неслухоўскі ў Менску в управленні Лебава-Романскай чыгункі, і Максим Богданович працаваў в этой управленні чыгункі, і Владислав Голубок, и многие іншыя чыгуначнікі, которые могли бесплатно объездить всю Беларусь, довести газеты туды-сюды, насамрэч были вось этим костяком белорусского национального руху на той момент. Они были самые адукаваныя, самые, как бы сегодня сказала молодь, продвинутые, да? Сярод іншых стану. Адпаведна, гэты з'езд ціхенька перамясціўся. І там была абрана рада. Такім чынам, фактычна, сучасная беларуская дзяржаўнасць, якую мы маем, Беларуская Народная Рэспубліка і ідэі абмяркоўваліся вось у гэтым будынку, в бурапенных дэбатах, і трэба зазначыць сярод інша вінавачваюць там БНР там в национализме. Это неадекватно, потому что не все БНРовцы володали белорусской мовой. Сярод БНРовцев были вот, рады этой белорусской, украинец, было 3 габреев, поляк, российцы, староверы, и никакого этничного национализма идеи Белорусской Народной Республики не продугледживали от початку. Тому называть это каким-то там ну, как бы национализмом в нашем сегодняшнем разумении после досвіду 20-го стагоддзя не выпадает. Это была просто ахоўная реакция. Ласка там. Ахоўная реакция. Зноў жа дазволю себе процитовать
рушчица, который сядзіць у себе на хуторе в Богдана под немцами, да, вот, а от Менска тут сколько тут, 35 км до Богдана, а что робится в Менску, не ведае. И вот, значит, знов приносит ему газету, выдаваную przez немцев Вильна, да, и там, значит, вядзецца про стварэнне беларускай дзяржавы патрабаванне, да, от можа до можа, и восклицает он в своем дневнику: бедная Россия, все выракаются из-за этих большевиков. Вот Рущиц, ну, хоть он был там, ну, польским интеллигентом, да, человеком польской культуры, но был абсолютно лоялен к империи, которая дала ему возможность закончить академию, 2 года объездить по Европе, как бы у него был этот сябра, его наставник Куинджи, сябры там мастаки в Петербурге, ну как бы, ну нават ён разумеў, что з-за большевиков, большевистского террора нават беларусы обудзіліся, которых до того наўрад ці хто заўважаў. Нават беларусы жаху перад этой навалой хочуць как-то самовызначыцца. Газеты гэтыя выдаваліся якраз вось этой беларускай радай, которая была утворена на конгрессе, финансовалась еще теми же нашими аристократами и можновладцами, обшарниками. Газета «Белорусский шлях», звярніце увагу, штодзённая. Нават па сённяшніх днях, калі хто, может быть, из вас имел хоть какое-то дачынение, справу, досвед, что такое газета, рабіць штодзённую газету, это невероятно тяжко. Ну и финансово, ну и организационно, это такой конвейер, это серьезное предприемство. Газета «Вольная Беларусь» выходила 3 разы на тыдзень. Гэтыя 2 газеты выходили ў Менску ў 18 годзе, от пачатку 18 года яны выходили у Менску. И это было, ну, вельмі важная, сур'ёзная справа. Сёння, потому я не ведаю, как Facebook, да, то есть, как бы, магчымасць там информования масс людей огромных, да, штодня поставлять свежие новины, это был могутный рычаг идеологичный и политичный. И белорусы гэты рычаг мелі у Менску. Ласка, далей. Вось это цікавае. Будынак, які таксама цудам абсалютным ацалеў, гэта рог Захар'евскай і Серпухаўскай. Вось это раней вот это Захар'евская, это цяпер савецкая. Вось это правулак, это вуліца Савецкая. І фасад ацалеў, і будынак ацалеў. Тут на другім паверсе засядаў беларускі нацыянальны камітэт на чале з Романом Скірмантам. Гэта былі якраз прадстаўнікі арыстакраты зямельного капітала, вот, аграрного капітала і людзі блізкія да іх. Збольша такія паланафілы. Но яны уявлялі сабе, ну, конечно, это были лепшие люди своего часу из нашего народа. Это были адукаваныя люди. Это люди сапраўды, якія и в царской России имели досвід працы на высоких державных посадах. Там Министерство лясоў там очолювали, там в Державной Думе працавали. Это все те ж згаданыя Роман Скірмант, это Павел Аляксюк, это Эдуард Ванілович и многие іншыя. Яны засядалі тут, іх, ну, спачатку называўся Мінскі беларускі камітэт, пасля беларускі нацыянальны камітэт. Іх задача ўваходзіла рэпрэзентаваць правы ўласнікаў, памешчыкаў, уласнікаў нерухомасці перад нямецкім камандаваннем, да? Ва умовах таких, что полова ихней маёмасці засталася, ну, порезанной пополам, и каб и немецкий бок признавал за ими правы ўласнасці недатыкальныя, и з аднаго боку, а з другого боку яны пазіцыянавалі сябе як абаронцы сваіх людзей
І гэта ім удавалася. Многія рэчы, дзякуючы этому беларускаму нацыянальнаму камітэту, былі зроблены, такія харытатыўныя, былі зробленыя сіроцкія дамы, а дзяцей-сірот было безліч ва ўмовах гэтай вайны і ва ўмовах грамадзянскай вайны, у якую кінулі бальшавікі Расію. Таварыства было дапамогі ахвярам вайны, бежанцам і пагарельцам. Были бесплатные столовки, створенные ими, причем абапал линии фронта германско-советского. Позднее дзячы беларускага нацыянальнага камітэта, якія мне асабіста вельмі сімпатычныя, прыватнасці Роман Скірнут, мой герой, ну і згаданы мною Лео Вітан Дубейкаўскі быў блізкі да іх, былі кааптаваны ва ўрад Беларускай Народнай Рэспублікі. І Роман Скірман, чалавек, які валодаў 7 мовамі, стаў другім фактычна прэм'ер-міністрам Беларускай Народнай Рэспублікі Крылатска. Ну, вось это славуты будынак, дзе быў палац губернатара. Да таго спачатку ён быў пабудаваны сам канцы 17 стагоддзя як рэзідэнцыя архімандрыта настаяцеля езуіцкага кляштара, пасля мінскага біскупа, а пасля быў перабудаваны архітэктарам Теодором Крамером, мінскім губернскім архітэктарам, пад палац губернатара. Сёння этот будынак знявечаны да непазнавальнасці, як бачым. Ну, калі вы падыдзеце да кафедральнага касцёла і пабачыце на Брандмауэр, там яшчэ засталіся бленды, вот этыя вокны ад аўтэнтычнага таго будынка конца 17 стагоддзя. І тут вы бачыце дом учреждения Народного секретариата Беларуси. Да? Это вось першы створаны Рады орган кіраўнічы, фактычна Рада міністраў, Народны секретариат Беларуси. Вы бачыце, там бел-чырвона-белы сцяг, якія першае, што зрабілі, немцы сарвалі. І тут как бы вось описывается на балконе спущен белорусский национальный флаг. 19, 20, 21, 22 февраля 18 года перед домом Белорусской Рады было как бы варта. Часом мы с боку коммунистов и там іншых ворогов белорусщины, назовем, подсовывает тезис о том, что незалежность Беларуси была обвешена под оккупацией, да, там, ледь там не за гроши немцев. Ну, это с больной головы на здоровье. Это большевики были финансованы немецким командованием, это большевистскую пропаганду финансовал кайзеровцы и допомогли вывести Россию, проиграть войну и вывели Россию с этой войны с огромными стратами. Это раз. По-другое, все народы Европы, там, от Эстонии до Албании, под оккупацией обвещали про свою незалежность. И только при допомозе там интервентов стала махчимость там незалежная Греция. Да, при допомозе десанта Антанты и добраахвотники оторвали от Османской империи Грецию. Ну а як инакше? По-іншому быть не может. Но в Беларуси было по-іншому. Как только стало ясно, что большевики продали Беларусь немцам, а до апошняй хвилины большасць и той же Раде, и тых людей, про которые я перелічыў, ну, как бы вагались, как бы, они просто не являлись, в их свядомости, ну, не доспела до уявления субъектности Беларуси, субъекта международного права и створения полновартостной державы. Але як только стало вядома, что большевики продали Беларусь в Бресте, все без розницы национальности, мовы и конфессии, все проголосовали за створение вот этого народного секретариата, чтобы створить хоть какие-то органы кіравання. Как вот на этой территории, которую раздирали банды большевиков кровавые, нагадаю, польский корпус Далбор Мусницкого, гигантский, который займал заходнюю Могилевщину и усходнюю Минщину.
і перад наступам немцаў вот 4 дні Менск быў нічый. І вось гэтыя 4 дні сталі лёсавызначальнымі для далейшага лёса і нашай нацыі, і цяперашняй нашай дзяржаўнасці. Па дамове з польскімі арганізацыямі Мінск быў падзелены на сферы ўплыву беларускую і польскую. Былі створаны міліцыя беларуская і польская, і падзялілі сферы ўплыву і взяли, ну, как бы статус-кво, адзін аднаму не замінаць, да? Чакаць, што будзе далей. Першае, што зрабілі немцы, калі прыйшлі, загадалі прыбраць чырвона-белыя сцягі і цалкам ігнаравалі беларускія арганізацыі. І гэта была адной з перадумоў брэсцкага міра. Паводле брэсцкага міра немцы абавязаліся не прызнаваць ніякіх новых нацыянальна-дзяржаўных утварэнняў на тэрыторыі былой расійскай імперіі. Ну, тыя, которые ўжо сталі суб'ектам, менавіта Украінская Народная Рэспубліка, бо мела грошы, касу, банк і армію, то яны нават былі удзельнікамі перамоў суб'екта міжнароднага права Украінскай Народнай Рэспублікі. Нагадаю, бальшавікі з радасцю аддалі Гомельшчыну Украінскай Народнай Рэспублікі, абы только как бы все прошло подле іхнага плану, на карысць фактычна Нямецчыны. Але беларускія нацыянальныя дзеячы адпраўлялі тэлеграмы не толькі нямецкаму кайзеру, как десятки іншых палітычных сил, как и сами большевики отправляли телеграмму в Берлин. Але и Москву, и представництво большевиков в Киеве вот, с просьбой признать за ими пэўнае право удзельнічаць у вырашэнні лёса сваёй краіны. Але так не адбылося. Нямецкія акупанты, прыйшоўшы в Менск, фактычна зноў чарговы раз беларускі нацыянальны рух апынуўся зноў падполлі, на гэтым разам пад нямецкай акупацыяй. Далей ацалеў вось гэты будынак. Першая ўстаўная грамата была абвешчана вот там папярэднім слайдзе, да, дзе было паказана. Другая ўстаўная грамата была абвешчана в доме Гутмана, які быў і сябрам рады Украінскай Народнай Рэспублікі Мойша Гутман, і сябрам Беларускай рады. І жартуюць, ці не пад ягоным дыктоўку пісалася эта другая ўстаўная грамата на вуліцы Садовай, там, дзе цяпер парк Купалы, дзе было абвешчана аб стварэнні Беларускай Народнай Рэспублікі. А ў гэтым будынку, дзе былі цікавы, это дом Маліных. Ён быў пабудаваны в 12-м годзе, то бок ён быў зусім новенькі. В часе Першай светнай вайны тут быў кабінет упаўнаважанага ставкі расійскай, Полторжецкого, так, прамая лінія, адзін телефон, да, там, прынцып аднаго акна. Тут было ўправленне транспарта Заходняга фронту, вельмі шмат розных установаў сур'ёзных дзяржаўных вайсковых в часе Першай светнай вайны. Пазней тут будзе АРА, амерыканская арганізацыя дапамогі, это уже пасля заканчэння Першай светнай вайны, савецка-польскай вайны. Але на другім паверсе некалькі залю і некалькі кабінетаў заняла Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, то бок кабінет міністраў, да, там быў. І фактычна ўвесь 18-й год да 19-го года на гэтым пад'ездам вісела вялікая шыльда, што тут знаходзіцца Рада Беларускай Народнай Рэспублікі. І менавіта ў гэтым будынку, менавіта на зале на другім паверсе, всю ноч шлі дэбаты, абвяшчаць незалежнасць ці не абвяшчаць незалежнасць. І ўсё ж такі сышліся на том, о 5 гадзіне раніцы 25 сакавіка 1918 годзе была абвешчана аб незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. В якіх умовах? Ва умовах, калі бальшавікі не далі стварыць беларускай арміі ў 17 годзе. Было дамоўлена з
по аналогии с национальными частками латышскими, финскими, польскими, створить белорусские частки. И генерал Духонин, который был командующим ставки в Могилеве русской армии, на это сгодился. Просили его об этом наши представники, генералы Киприан Кондратович и Гасан Конопадский, мусульманин из Минска. Два вядомых генерала, кавалеры георгиевские, конечно, они внушали доверие, и справа была позитивно воспринята. И велось про то, что в районе Орши Полоцка будут как бы дислокованы, переведены солдаты, там будут формоваться все эти белорусские национальные частки с урадженцев этих губерний. Но, как вы ведаете, генерал Духонин был по-зверски разорваны большевиками, в литеральном сенсе, был линчован, и как бы большевики решили это нормальным, как бы, да, и на его место был назначен Крыленко, да, который, а большевики, как я сказал, были категорично супроть белорусской державности. Значит, своих как бы сил милитарных не имели. Беларусь, Могилевщину и Сходнюю Мінщину займали перший польский корпус легионов Добор Мусницкого. Узброенные до зубов, с артиллерией, с кавалерией, кадровые войсковцы, прошедшие разные фронты там, от Порт-Артура, вельми дисциплинованные. Армия Добор Мусницкого, польская, имела на мете дать бой немцам и пробиваться на свою родиму, оккупованную немцами, вызволять Польшу от немцев. Ну, подеи с отречением цара, раптом это все куда-то не туда пошло, и они несколько месяцев стояли на этой территории, столицей был Бобруйск. Да? Ну и понятно, что поляки родом с Польши не собирались говорить ни с кем с этих аборигенов мясцовых. Конечно, были рабовництва, рабунки и были погромы, это как бы никто не отмовляет. Не варто отмовлять інше, что довборчикам, к этим полякам прибегали тысячи людей, просячи поратунка от большевистского беспредела, когда просто под час имши были забиты ксензы в Могилеве, и когда кинулись жанчины как бы, на этих большевиков, и они стали выпадковыми ахвярами. И когда легионы польские вошли в Могилев, первое, что они убачили, это весь Могилев без розницы национальности и веровызнания, ховали вот этих ничем не виноватых людей, и прибегали к ним многие люди, просячи их поратунку от бандитизма червоного. И Добор Мусницкий был непростых как бы околичностей. Ну и как появится масштаб этой милитарной силы, только в Бобруйской крепости, было поховано больше за 2000 польских этих легионеров. Только похованных, которые померли от ран, только в одной Бобруйской крепости. Это была гигантская сила, которая не дала себе раскомиссарить, они не допустили комиссаров большевиков в своей частке, что стало початком их збройного конфликта с большевиками. Так я просто рисую ситуацию. Тут немцы, да, 2 миллиона фактично армии. Тут 2 миллиона фактично армия большевиков, и тут поляки. При этом большевики с радостью отдаются, ну, правда, на картах, но де-факто, де-юре, да, отдаются Гомельщину украинцам. После сепаратно в 20-м году 5-ю частку белорусов отрезают литовцам, ну, в сенсе, навіть не збираючися питать про это белорусов. Конечно, в этих умовах обвящение какой-то незалежности, ну, спробуй, отчаянный крик, что живе Беларусь, вот этот заклик, в нашей национальной традиции зовется Днем воли, вот прогучал з этого будинка. Менавіта, что привело, скатализовало целый шерах інших подій. Это
разлад в шыхтах вось этих былых паплечнікаў кангрэсменаў этих беларускіх, супрацоўнікаў этой рады. Адразу развалілася эта беларуская сацыялістычная грамада на 3 партыі. По-рознаму успрынялі, габрэі сышлі, вот тут жа Гутман пакінуў эту раду. Уявіць сабе, што такое незалежная Беларусь, которая, и как это будзе, ім как бы здавалася просто вялікай палітычнай памылкай. Далей. Спяшу вас потешить. Было дамоўлена с нашими уладамі. Менавіта гэтая таблица 25 сакавіка будзе адкрыта на тым самым будынку. Адно, што это будзе копія з яе. Там падпраўлены, прыбраныя мягкія знакі і канчаткі. Але будзе адліта паводле арыгінала, зробленага Александром Шатэрнікам. Зробіць скульптор Ігор Засімович, і цяпер это ўжо не тайна. Яшчэ учора это было тайна, сёння ўжо не тайна. Збіраюцца грошы. Хлопцы ўжо кажуць, што за адзін дзень сабралі грошы, і мы будзем мець гэты мемарыяльны знак на тым самым доме, ну і будзем хадзіць у эту чебуречную, употребляць все, што там падаюць, з паніманнем. Далей. Третья уставная грамота, якая, да, это розныя перыёдыкі, якія, вось это гоман, які выдаваўся в Вільні пад нямецкай акупацыі, гэта вольная Беларусь, якая выходзіла Мінска, і вот уласна БНРаўскае выданне «Варта», да, все это выдавалася в Мінску, і третья уставная грамота. Гэта і гэта прадукцыя друкавалася в друкарні Якова Грынблата. Калі ласка. Друкарня Якова Грынблата — это вельмі цікавае легендарнае месца, это дом Дворжыца, ще пачатку 30-х гадоў 19-го стагоддзя. В доме Дворжыцы друкарня, якая там была, друкаваўся сярод іншага кніжачкі Дуніна Марцінкевіча. Вот каб не здавалася. Там друкаваліся вельмі важныя кніжкі по краязнаўству, по гісторыі Мінскай губерні, статыстычныя там і так далей. Это была друкарня, якая налічвала без малого там 90 гадоў з традыцыі, да, і вось это в доме Дворжыцы была друкарня Якова Грынблата, які, ну, авансам друкаваў все документы Беларускай Народнай Рэспублікі. Сёння потом назвали там дзяржаўнае выдавецтва в пэўным сэнсе, конечно. Вот. Сам будынак, на жаль, не ацалеў, наўрад ці ён бы мог ацалець, он ужо быў такі как бы лядашчы. Але месца гэта, вось, значит, это Ленина 14. Я думаю, что неблага было повесить пару табличек, что тут стояла друкарня, где друковался Дуніна Марцінкевич, б, что тут были надрукованы все документы Белорусской Народной Республики. Далее. Ну и вот, конечно, гэты дом, так званый юбилейный дом, это будынак царкоўнага Мінскага царкоўна-археалагічнага музея, які быў часткай архірэйскага падвор'я. Тады быў архірэйскі завулак 4, быў адрес. В этом будынку была и редакция «Зара» выдавецтва, где выходила вось этыя газеты, редакция была. И тут заседал народный секретариат Белорусской Народной Республики, то есть урад Белорусской Народной Республики заседал тут с мая по ліпень 18 года, а коротко тут з'явилися большевики, и после их выгнания до 19 года тут были разные установы Белорусской Народной Республики. Не выпадково гэты будынак потрапіў на
марки Белорусской Народной Республики. Бачите, тут дом Рады Белорусской Народной Республики у Менску. Гэты дом в тагачаснай традыцыі зваўся юбілейны, таму што Мінскі царкоўна-археалагічны музей быў адкрыты выпадкова, так сталася да юбілея дома Романовых. Да? І таму урачыстасці з нагоды адкрыцця этого шыкоўнага музея, які праіснаваў, правда, всего 3 гады і быў эвакуаваны глыб России, адкуль не вярнуўся. Там было і Слуцкае Евангелие, і славутае блакітнае Успенне Божая Маці, якое цяпер Трэцяковскай галерэі. Десяткі абсалютна унікальных артефактаў рэлігійнага мастацтва і унікальныя рукапісы канулі незваротна, ну і будынак быў пусты, і яго займалі вот розныя гэтыя установы. Спачатку его заняло Мінскае нацыянальнае, беларускае нацыянальнае прадстаўніцтва з Кірмонта, а пасля дзялілі вот уже яны між сабой. І гэта вельмі важны адрас, калі мы гаворым. І літаральна учора на прэзентацыі вось этой кніжкі, якая учора была прэзентавана шляхамі БНР, про это я крышку скажу. Мой калега і сябра Владимир Ляхоўскі першыню паказаў адкрытыя ім здымкі з памешканняў вось гэтых установаў Беларускай Народнай Рэспублікі і выдавецтва ў 18 годзе. Як это все выглядала, калі ласка, далей. Касцёл Святого Язэпа, я палічыў, што трэба і гэты будынак мець на ўвеце, таму што ў 17 годзе Менск стаў цэнтрам беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Эта партия была створана в Петрограде. В 17 годзе яны все приехали сюда, а тут адбыўся уже другі з'езд беларускай хрысціянскай дэмакраты, каталіцкай партии, такого либерального кірунку, правоцентрыстского, клерикального. Сюды приехали десятки ксяндзоў, ну, пераважна з Міншчыны. Было открыто з дазволу біскупа Мінскага Зыгмунта Лазінскага беларуская семінария католицкая. А поскольку в этом кляштере, в этом костеле были российские кошары, казармы, то с эвакуацией российцев это святыня, которая была зачинена после повстания Калиновского, обрабована и опоганена, стояла пустая. Там навели порядок и заново реконсекровали, заново освятили. И это был первый в истории, в свете католіцкі храм, дзе ад пачатку набажэнствы вяліся па-беларуску, і іх правілі выдатныя дзеячы нашого нацыянальнага руху, такія як Гадлеўскі, Адам Станкевич, Фабіан Абрантович, які стаў рэктарам гэтай мінскай каталіцкай семінарыі, якая месцілася в былым дамініканскім кляштары пры касцёле святого Тамаша Аквінскага. Это цяпер па вуліцы Энгельса знішчана, все это было уже пасля войны в 50-е гады. И сярод 32 вось этих семінарыстаў 27 были паводле нацыянальнасці, прызнаваліся беларусамі. В 22 годзе, 24-м, гэты касцёл добраахвотна быў аддадзены как бы музею. Но тым не менш факт, с 17 по 24 год в этом костеле Святого Язэпа, где сегодня архив, лепело и кипело белорусское жыццё, перадусім, конечно, духовное, как бы религийное. Так, что у нас там далее? Ну и вот это выдание БНР, на этом мы завершаем наш такой беглый экскурс, пробежку по менских адресах БНР. Як бачым, их немало, ёсць куды и принести кветки. Спадзяемся, что до 25 сакавіка эта таблица будет усталявана, и там можно будет туда захаживать и рассказывать, и показывать. Резюме факт абвяшчэння незалежности Белорусской Народной Республикой был почуты, да, как вот теперь модно говорить. Я вас услышал. Спасибо, я вас услышал. Best Draggers, как бы услышаны был в свете. И да, право белорусов иметь свою державу, иметь свою субъектность,
в розных канцах свету паставіліся сур'ёзна. Хоць тым не менш, Беларуская Народная Рэспубліка па цэламу шэрагу прычынаў не магла адбыцца. І гэта зноў жа мы говорим, конечно, про сябе, ну, сабе баліць как бы больнее. Але ну, не только наша беда, так? Это все ж таки паміж этими молотами и наковальнями пропало много таких как бы спробаў пасля Першай светлай войны здійснить свою вот эту субъектность. Не здолела там Словакия, да, там как бы отстоять свою незалежность. Крым не здолел, бо спочатку привалила гигантская армия белых Врангеля, а пасля большевики. Украинская Народная Республика, якая домоглася международного признания и стала субъектом международного права и субъектом полновартостным перамоваў в Бресте, как бы происновала так само недолго. Вот была и Заходняя Украинская Республика, была масса на Балканах таких спробаў, на Кавказе были створаны это как бы, ну, але гэта ўжо тэма іншай размовы, потому что ну сапраўды нават калі і беларусы мелі свае вайсковыя часткі, да, нават каб і ўдалося рэкрутаваць, да, там как, но супрацьстаяць адначасна немцам, палякам, бальшавікам і суседзям, якія за нашай спіною і з радасцю бальшавікі краілі там, им там помолодечно-гродно литовцам, тут как бы латышам, которые были у нас тут коммунистами разом с армянами и створали тут эту советскую владу, которые костьми клались и писали каждый день листы, что нема никаких белорусов, и те этнографические особенности, которые отличают их от великорусского населения, должны быть изжиты, которые переследовали дуж докладно не задачи там сусветной революции, а задачи отхопить сколько можно от Витебской губернии, и здолели. Там 3 повета с пераважным белорусским насилием, что мы опынулись в Латвии. Да, все ж таки. Тому кожен переследовал свои меты, как могли. А вот тому дякую за увагу. Калі ласка, які питання? Да, ось учора, коли хто захоче там поглыбить свои веды, и не только про Минск, ось рекомендую это видання, якое вышло в Европейском гуманитарном университете. Частку текста тут уклали выкладчики Европейского гуманитарного университета, частка былых выкладчиков, таких как славутый знаўца Мінска Захар Васильевич Шебека, які цяпер жыве в Израиле, даў дазвол на публікацыю в этом сборнику своего текста. Тут цікавейшие материалы про адрасы БНР у Могилеве, в Берасці, конечно, в городе. Книжка была только учора презентаваная, да, на круглом столе, але неўзабаве, я думаю, праз пару тыдня она в городе друкуется, стане доступной тут, так что сочите вы за этим вот выданием. Там есть и фотоздымки, и спасылки, и карты, и не только про Минск. Вельмі цікавыя падзеі были в Могилеве. Я сказал, что БНР в адрозненне там от спробаў абвесціць советские этой республики, ну, имела куды больше легитимности, потому что, ну, скажем, в Минску пасля перамоваў с Думой городской Минской, прадстаўнікі Мінскай городской думы, ну, легитимного органа, да, який был обраны легально, были кааптаваны ва ўрад БНР. И менавіта Мінская городская дума финансовала белорусские школы в Минску. 10 было белорусских школ. Сегодня 5. Да? А вот в этот короткий термин Мінская, не ўрад БНР, а Мінская городская дума цалкам супрацоўнічала. В Могилеве, наогул феноменально. Вся дума собралась разом, и все там разом, по-русски. Вот евреи, белорусы, поляки, все за БНР, только, блин, как-то от большевиков. То же самое отбывалось и в Слуцку, и в Бобруйску, и в многих іншых городах. Это вот могилевские коллеги Игорь Пушкин и Александр Агеев тут представили цікавейшие материалы на эту тему
про Могилев БНРовский, да, что абсолютная была как бы подтримка этой идеи, потому что ну, никто не бачил в этом никакого подвоха. Параўноўваюць з БССР. Ну, вот задам вот полная зала дорослых людей. Калі была створана БССР? 1920. Ну, по подручному регистру первый раз она была створена. Менавіта, і як она звалася? О, менавіта. А БССР это 20. Правильно. И первая это большевистская республика, якія створили товарищи Кноринч, Дауман, Ландер. Вот почитайте, вот, кто такой Ландер? Вот, почитайте. Это Беларусь ненавидит. Ну, не, ну ладно, он как бы латышский националист, там, автор истории Латвии. Вот он прибыл за год, как бы, это, они были год-два тут, все. И как были мясникяны, лебегянцы там и прочее, как бы побыли и съехали. Эта республика сколько происновала первая социалистическая, советская, белорусская? Кольки? Меньше. Да, месяц и 1 тыдзень. Как створили, так и закрыли. Створили Литбел, Литовско-Белорусскую ССР. Ну, понятно, уже не шло ни про какую там легитимизацию в выгляде подтримки мясцовых выбранных когда-то органов самокирования. Дум там мясцовых, там павятовых этих и волосных управ. Конечно, в адрозненне от БНР. Ну, это я так, это ремарка, это да приклад. Таким чином, резюме, что в Менску захавалася шмат адрасов, как минимум 5 аутентичных будинков, на якія мы можем повесить вот эти мемориальные знаки, как не забывать. Есть еще, и эта работа еще ведется, идентификованы как дом Якова Гринблата, чей сын Васей Гринблат стал славутым белорусским этнографом, академиком Гринблата, одним з пачынальнікаў нашего беларусазнаўства. Але вот мы ведаем, где цяпер стаялі яшчэ некалькі дамоў, адрасоў, дзе можна таксама как-то мемарыялізаваць, інтэрпрэтаваць гэтую спадчыну, якая пакуль не засталася. Яшчэ раз дзякуй за увагу.